Я працаваў у Нью-Йорку. Некалькі гадоў перад тым я эміграваў з Арменіі ў ЗША і працаваў у нью-йоркскім бюро радыё «Свабода». У Нью-Йорку тады быў аддзел нашага радыё. Я глядзеў тэлевізар і пачуў словы дыктара, што Міхаіл Гарбачоў арыштаваны ў Фаросе, ў Крыме. Здаецца, гэта было 19 жніўня 91-га. Это была для мяне жахлівая навіна. Канец. Савецкі Саюз вярнуўся ў сваёй поўнай сіле. І ўсе надзеі, што Арменія некалі стане незалежнай, проста прапалі. Але праз некалькі месяцаў, калі адбыўся ГКЧП, калі адбыўся маскоўскі путч, і Гарбачоў быў сам фактычна арыштаваны ў Фаросе, мы, Народны фронт, вывелі тысячы людзей на вуліцы Менску, патрабуючы для яго свабоды. Справа была не ў самім Гарбачове, справа была ў тым, што мы патрабавалі, каб у дачыненні да яго і ў дачыненні да ўсіх была здзейсненая законнасць, каб выконвалася Канстытуцыя, і каб у выніку гэтага ўсё ж такі было прызнана права Беларусі на незалежнасць, і Беларусь нарэшце атрымала незалежнасць. Праз 3 дні, як мы ведаем, путч праваліўся, мы запатрабавалі склікання надзвычайнай сесіі Верховнага Савета. Кіраўніцтва Верховнага Савета не хацела склікаць сесію, але мы сабралі подпісы больш як 100 дэпутатаў і вывелі на вуліцы каля 30 тысяч людзей. Сесія парламента адбывалася пад вось гэтым ціскам натоўпу, які стаяў на плошчы, і ў авальную залю, дзе засядаў парламент, даходзілі воклічы, проста скрозь дзверы даходзілі крыкі людзей, патрабаванні незалежнасці і спынення дзейнасці КПСС. Мы, апазіцыя, складалі толькі 10-ую частку ад агульнай колькасці дэпутатаў парламента. Нас было 30 чалавек, а іх было 300. І, натуральна, без вось гэтай падтрымкі народа мы нічога б зрабіць бы не змаглі. When these events in Moscow began, the so-called putsch, калі пачаліся маскоўскія падзеі, так званы путч, я пайшоў у цэнтр гораду, спадзяючыся, што там будуць нейкія дэманстрацыі ў падтрымку Гарбачова, Ельцына, дэмакратыі. Мяне чакала драматычная карціна. У цэнтры было абсалютна пуста. Ніхто не выступаў падтрымку путчу, ніхто не выступаў на баку Ельцына ці Гарбачова. Там не было нічога, проста нічога. І я зразумеў адну вельмі важную рэч. Сапраўдная праблема для савецкага чалавека — гэта харчы, заробкі і ўсё такое. Для іх гэта значна важнейшыя рэчы за ўсю гэтую палітыку. Ощущение слома эпохи у меня появилось во время путча. Я фактически с самого утра 19 августа попал в Белый дом, так тогда именовался Верховный Совет России, который стал оплотом сопротивления путчу. И, в общем, было понятно, что как бы эта история ни кончилась, Советский Союз уже не сможет существовать в том виде, в каком он существовал до этого времени. И я должен сказать, что вот это ощущение, оно было вызвано даже не самой попыткой смещения Горбачева, а скорее действиями путчистов. Тем, что они фактически не сумели применить силу. Они не сумели ни применить армию, ни спецсредства, ни спецподразделения для того, чтобы разогнать Белый дом, который на тот момент, в общем и целом, фактически вынудил путчистов сложить оружие. That night we managed to get tickets to go to return to Moscow. And that was the night. У тую ноч мы здолелі здабыць білеты да Масквы. Это была тая ноч, калі 3 маладых расейцаў былі раздушаныя пад коламі БТРаў, калі я не памыляюся, каля амерыканскай амбасады ў Маскве. Мы прыехалі рана раніцай, і я адразу пайшоў да гэтак званага Белага дому, які быў цэнтрам апазіцыі, дзе акапаўся Барыс Ельцын, дзе шчыльнымі коламі стаялі пратэстоўцы і ўзводзілі кволыя барыкады, якія не спынілі б і аднаго танка.
stop any kind of Soviet tanks. And it was really gray and rainy, and because this was Было шэра і дажджліва, была раніца пасля ночы, у якой загінулі людзі, таму навокал адчувалася няпэўнасць. Я стаяў разам з іншымі пратэстоўцамі перад Белым домам, калі падышоў нехта з радыёпрымачом і сказаў: «Яны сышлі, путч скончаны». І сапраўды, хвілін праз 20 выявілася, што путчысты селі на самалёты, некаторыя з іх паляцелі ў Крым, дзе Гарбачоў сядзеў пад хатнім арыштам. Crimea, where Gorbachev had been under essential house arrest. І раптам шэрыя хмары, якія закрывалі ўсё неба, расступіліся, і выглянула сонца. Яно нібы сімвалізавала адчуванне нечаканай эйфарыі, якая ахапіла ўсіх навокал. Адбылося неверагоднае. І хоць СССР афіцыйна распаўся толькі праз пару месяцаў, у снежні таго году, здавалася, што крах Савецкага Саюзу наступіў менавіта ў той момант.